Дитя, вожик и змея. Кондрат Крапива. Выходным днем у соснячку дзяўчына з дзіцянём гуляла, лягла под солнце, задрамала, а небяспека напаткала. Яе маленькую дачку з узгорку ўніз вядзе сцяжынка, по ёй ідзе моя дзяўчынка, ды ловіць матылькі. А тым часам пры сасонцы гадзюка грэецца на сонцы, блішчыць на ёй узор лускі. Дзяўчынка рада, цаца, цаца, і хоча ўжо рукой хапіцца, а цаца пачала звівацца, лісвіла, ціхенька сіпіць. Хочу, дзіця, з табой пасябравацца, і тебе ласкава, пяшчотна абаўю, пазнаеш ты любоў маю. Аж раптам тут ля самых ножек зафыркаў злосны вожык і кінуўся адважна на змяю. Змяя ўзвілася бліскавіцай, зубамі хоча ўпіцца, мільгае промнямі лускі. А ён, узброены ігліцай, зубоў змеіных не баіцца і рве гадзюку на кускі. Дзяўчынка сціснула ад гневу кулачкі, крычыць на вожыка: «Пачвара, недарэка, ты цацу сапсаваў маю, за гэта я цябе наб'ю, ты бека». «Дзіця», — адказвае ёй вожык, «хоць бекая, калючы, непрыгожы, але ж я знішчыў смерць тваю. Як падрасцеш, ацэніш ты паслуху, і мне падзякуеш як другу». Дзіця дзіцём, і розум у яго такі. Я не дзяцеў тут меў на мэце. А ёсць яшчэ дарослыя дзядзькі на свеце, што і змяю гатовы прытуліць, якая іх умее пахваліць. Тым лепш лісвілы гад паўзучы, чым верны друг, хоць і калючы.